Добрага вечара. Мы з Украіны, але з беларускім акцэнтам. Памятаеце гісторыю з шахедам у Мазыры? Гэта не выпадковасць. Калі я яшчэ дзесьці меркавала, што гэта не зусім цвярозы задаў каардынаты, якія дазволілі гэтай абсалютна смертаноснай штукі дабрацца да Беларусі, гэта не так, таму што 4 штукі за астатні час адведалі Беларусь. Давайце будзем разбірацца, дзеля чаго гэта зроблена і хто гэта робіць. Ёсць асноўныя дзве версіі, прынамсі тое, што я бачыла ў сетках пакуль. Гэта першая, якая мяне вельмі рассмешыла, што нібыта лукашысты распрацавалі нейкі афігенны рэп, якой і без таго глухую слепую штуку заглушыў настолькі, што афігеўшы шахед паляцеў у Беларусь паглядзець, хто ж яго там так моцна мочыць-то. Насамрэч, гэта так не працуе. Каардынаты палёту гэтай смертаноснай штукі задаюцца яшчэ на зямлі, і, адпаведна, калі там былі здадзеныя беларускія каардынаты, значыць, дзейсна хтосьці хацеў, каб гэтая фігня даляцела да Беларусі. Іншая гісторыя, яна яшчэ больш цікавая, таму што нібыта украінцы, а яны дзейсна геніяльныя, распрацавалі механізм, які дазваляе разгартаць шахеды. І гэтым скарысталіся на украінска-беларускай мяжы, і калі украінцы дацягнуліся сваімі магчымасцямі да гэтай шахеднай гісторыі, яны ўзялі і перанакіравалі гэта ўсё шчасце ў Беларусь. Я сумняваюся, што украінцы чакалі так доўга, каб гэта зрабіць для Беларусі. Хутчэй за ўсё, украінцы бы зрабілі гэта з балатамі і павярнулі ім тое, што адтуль ляціць. Таму версія такая сабе сумнеўная. Я не думаю, што на сённяшні дзень Украіна, акрамя зброі з калібрам, ёсць нешта, што можа спыніць усю гэтую шахедную гісторыю. Што мяне ў гэтай гісторыі засмучвае, чаму такія чуткі пачынаюць прасочвацца ў СМІ, таму што мы шмат чытаем пра тое, што збіраюцца здзейсніць нейкія вельмі дрэнныя рэчы пад чужым сцягам. Таму я не выключаю, што абсалютна скажэны сусед штосьці сабе там у галаве выбудаваў, каб беларусаў крышачку пашугаць. Паглядзім з часам, не пераканана, што гэта адбудзецца, і дай Божа, каб не адбылося, але і гэта мы не можам не прапускаць. Аднойчы з гэтым мая версія павязана з тым, што Келах дзесьці налякаўся і адцягнуў войскі ад украінскай мяжы, і гэта суседу не вельмі спадабалася, і такім чынам ён пакідае месаджы ў Беларусі, што гэтая шахедная гісторыя можа быць не толькі ва ўкраіне. Таму беларусы, яшчэ раз нагадваю, ёсць такое паняцце, як укрыцця, і калі вы чуеце ў небе нейкі драндулет, калі ласка, спусціцеся пад зямлю і беражыце сябе. Жыве Беларусь і слава Украіне!